Чаму важна існаванне каардынацыйнай рады як інстытута? Якую ролю яна адыгрывае ў супрацы дэмсілаў з еўрапейскімі партнёрамі? Зараз каардынацыйная рада – гэта абраны прадстаўнічы орган дэмакратычных сіл. Ён аб'ядноўвае вельмі розныя сілы, ён фармуе парадак дня, ён рэагуе на важныя падзеі, і ён робіць канкрэтную працу, напрыклад, абарона правоў беларусаў у выгнанні, распрацоўка рэформ, дапамога беларусам па розных пытаннях. І я думаю, што гэта вельмі такі важны інстытут, таму што ў нас ёсць офіс Святланы Ціханаўскай і абраная прэзідэнтка, у нас ёсць выканаўчы орган АПК, і каардынацыйная рада тут, канешне, з'яўляецца такім протапарламентам і вельмі добра ўпісваецца ў гэтую сістэму дэмакратычных сіл. І нашы міжнародныя партнёры менавіта так і расцэньваюць нашу працу і каардынацыйную раду як такога протапарламента ў выгнанні. Лукашенко заўсёды хацеў знішчыць інстытут выбараў, прызначаць дэпутатаў, а не тое, каб беларусы самі мелі права выбіраць. І той, хто сёння не разумее важнасць выбарчага працэсу для дэмакратыі, ён фактычна падтрымлівае гэтую палітыку, якую абраў Лукашенко на працягу 30 гадоў. Міжнародная дзейнасць каардынацыйнай рады нельга яе зневажаць. Таму што гэта магчымасць размаўляць на роўных з прадстаўнікамі парламентаў розных краін. Тут у ПАРЭ мы маем дэлегацыі 46 краін, і мы маем магчымасць на роўных гучна казаць пра праблемы беларусаў. І ў гэтым адна з галоўных каштоўнасцяў каардынацыйнай рады. Вельмі важна, каб пра Беларусь гучала інфармацыя на міжнародным узроўні. А менавіта ПАРЭ – гэта тое месца, дзе мы можам нагадваць пра Беларусь, пра тое, што мы ёсць, і спадзявацца на падтрымку. Калі мы камунікуем з нашымі партнёрамі з розных краінаў Рады Еўропы, якія ўваходзяць у склад гэтай арганізацыі, яны нас успрымаюць як менавіта партнёраў. То бок мы з імі знаходзімся на адным тым жа ўзроўні, як і тыя ж парламентары, якія абіраліся грамадствамі розных краінаў Рады Еўропы. І яны нас бачаць як тых, хто падзяляе іх каштоўнасці, таму што Рада Еўропы – гэта арганізацыя, якая базуецца, якая апіраецца на каштоўнасці правоў чалавека, дэмакратыі і верхавенства права. І яны лічаць і бачаць у нас тых, хто гэтыя каштоўнасці падзяляе як фундаментальныя. Вельмі важна тое, што да нас звяртаюцца, тое, што да нас прыслухоўваюцца, і нашыя думкі, нашыя пазіцыі кладуцца ў аснову тых ці іншых рэкамендацый і рашэнняў, якія пасля мы бачым як ужо павестку асобных нацыянальных парламентаў і далей ужо законаў, якія рэалізуюць іх выканаўчыя органы ўлады. Хтосьці кажа, што няма эфектыўнасці ў каардынацыйнай радзе, а я скажу так, як дасведчаны амбасадар, дыпламат, уявіць сабе сітуацыю. Французскі парламентарый прыязджае ў Іспанію і спрабуе вырашыць усе праблемы французаў, якія жывуць у Іспаніі. Вы думаеце, ён вырашыць гэтую праблему падчас сустрэчы парламенцкіх дэлегацый? Не. Можа, нейкую, але гэта кожны дзень трэба лабаваць. І вось менавіта каардынацыйная рада займаецца тым, што она лабуе падчас сустрэч з рознымі міжнароднымі партнёрамі вырашэнне тых праблем, якія нас турбуюць. Чаму ПАРЭ вырашыла запрасіць менавіта каардынацыйную раду сфармаваць дэлегацыю беларускіх дэмсіл? Менавіта КР фармуе дэлегацыю дэмакратычных сілаў і агулам беларусаў у Рады Еўропы, таму што менавіта КР – гэта выбарная структура. Мы адрозніваемся такім чынам ад розных дэмакратычных сілаў розных краінаў менавіта тым, што ў нас ёсць інструмент выбараў, дзе беларусы галасуюць, маюць магчымасць бяспечна галасаваць і абіраць сваіх прадстаўнікоў, якія будуць іх прадстаўляць у ПАРЭ. Калі раней тут сядзелі прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі, зараз іх няма, а гэтае месца занялі мы, беларусы, якія былі абраны падчас свабодных, дэмакратычных, канкурэнтных выбараў. Гэта не проста нейкія людзі, якія выказваюць амбіцыю ці патрабуюць, каб быць пачутымі. Для іх ёсць зразумелая гісторыя заснавання, зразумелая гісторыя фармавання. І, напрыклад, у адрозненне ад платформы рускай апазіцыі у нас больш шырокія паўнамоцтвы, мы можам працаваць з палітычнымі групамі, маем там статусы пастаянных гасцей, мы маем права працаваць з камітэтамі, і таму тут у нас больш такая сталая праца ўжо на тым узроўні, як звычайна працуюць парламенты. Якая асноўная мэта працы дэлегацыі? Якія ключавыя пытанні вы ўздымаеце падчас сесій ПАРЭ? Як ведаеце, для мяне як палітыка галоўнымі тэмамі з'яўляецца адказнасць, санкцыйная палітыка. Гэта як мага больш
каб калегі з парламентаў ведалі пра сітуацыю ў нашай Беларусі, каб дапамагалі вырашаць у пытаннях легалізацыі беларусаў, якія вымушаны лёсам знаходзяцца па-за межамі Беларусі. Гэтая сесія была досыць актыўная для беларускай дэлегацыі, але як і заўсёды, я думаю, галоўныя пытанні сёння ўздымаліся ў камітэтах. Напрыклад, у камітэце па культуры разглядалася пытанне спрацоўкі адмысловай рэзалюцыі па культуры Беларусі. У палітычным камітэце былі пытанні таксама па рэзалюцыі сітуацыі у Беларусі Эммануэліса Зінгерса. У міграцыйным камітэце мы таксама актыўна з ім супрацоўнічаем яшчэ з часоў стварэння Luxembourg Solution, люксембургскіх рашэнняў па вырашэнні праблем беларусаў у выгнанні. Мы таксама працуем над тым, каб гэтая тэма не была забытая, каб люксембургскія рашэнні выконваліся, імплементаваліся ў нацыянальныя заканадаўствы. Кожны дэлегат узнімае тыя тэмы, над якімі ён працуе, гэта вельмі важна, таму што 6 дэлегатаў маюць магчымасць падымаць тыя пытанні, якімі яны займаюцца кожны дзень на прафесійнай аснове і з'яўляюцца экспертамі ў гэтай дзейнасці. Што тычыцца мяне, я на дадзены момант сакратарка дэлегацыі, але я маю магчымасць адвакатаваць пытанні палітзняволеных. Для мяне гэта важна. І я бачу водгук парламентарыяў, калі я маю магчымасць казаць пра праблемы палітзняволеных, як тых, якія сёння знаходзяцца за кратамі, так і тых, якія ўжо маюць статус былых палітзняволеных. Але я заўжды накіроўваю увагу, я заўжды кажу аб тым, што тыя палітычныя зняволеныя, якія былыя, сёння знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, здымаць слова і палітычныя зняволеныя з них нельга, таму што фактычна яны знаходзяцца пад тым жа кантролем, а часам нават пад большым кантролем. І мы павінны, мы маем магчымасць адвакатаваць інтарэсы палітычных зняволеных тут. Адказнасць. Мне ўдалося ўнесці папраўку ў рэзалюцыю, якая датычылася стварэння спецыяльнага трыбунала адказнасці за агрэсію, дзе чорным на белым прапісана, дзякуючы ініцыятыве маёй як абранага дэлегата, які мае права ўносіць у камітэтах адпаведныя папраўкі. Я ўнёс яе ў юрыдычным камітэце аб тым, што так званае кіраўніцтва Беларусі нясе адказнасць за акт агрэсіі супраць Украіны. І зараз, калі ўжо ствараецца спецыяльны трыбунал адказнасці, кейс Лукашэнкі будзе разглядацца прокурорамі спецыяльнага трыбунала адказ за агрэсію. Транснацыянальныя злачынствы. І гэтую тэму я падняў падчас спецыяльнага мерапрыемства, зладжанага ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, бо сотні тысяч беларусаў прымусова апынуліся па-за межамі Беларусі. А гэта таксама злачынства супраць чалавечнасці, якое здзейсніў Лукашенка і яго памагатый. І, як мы ведаем, ужо ідзе афіцыйны разгляд гэтай справы прокурорам міжнароднага крымінальнага суда. Пачалося следства. І важна тут дэманстраваць таксама іншым краінам, парламент іншым краін. Далучайцеся да рашэння Літвы, падтрымлівайце расследаваннем. Таксама я ўнёс некалькі паправак, звязаных з незаконным вывозам украінскіх дзяцей з часова акупаваных тэрыторый Украіны ў Беларусь. І гэта таксама адзін з кірункаў адказнасці, над якім мы працуем. Заўсёды ключавая тэма для нас беларусы. Мы падымаем усе пытанні, камунікуем з рознымі арганізацыямі, з рознымі прадстаўнікамі і заўсёды лабуем пытанні беларусаў. Конечно, для нас важна пашпарты, палітычныя вязні, санкцыі і свабода. Была прынята рэзалюцыя па адмене смяротнага пакарання. Вялікая частка ў гэтай рэзалюцыі займае Беларусь, таму што Беларусь застаецца адзінай краінай у Еўропе, дзе смяротнае пакаранне не адмененае. І ў рэзалюцыі таксама згадваецца мемарандум аб адмене смяротнага пакарання. Я мела гонар распрацоўваць гэты мемарандум, узгадняць яго з дэмакратычнымі сіламі і таксама прэзентаваць яго ў каардынацыйнай радзе, дзе ён і быў прыняты. Гэты мемарандум адзін з крокаў да таго, каб у будучыні Беларусь стала часткай Рады Еўропы і Еўрапейскага Саюза. Я магу тут пералічваць, колькі канкрэтных дзеянняў было зроблена за гэты час. Сустрэчы з парламенцкімі дэлегацыямі Аўстрыі, Брытаніі, Бельгіі, Германіі, Італіі, Іспаніі, Швецыі, Фінляндыі, Латвіі, Літвы, Польшы, Эстоніі. І гэта двухбаковыя перамовы па праблемах, якія турбуюць нас з вамі, беларусаў і беларусак, у краінах, дзе мы знаходзімся, але таксама і апелявання
каб гэтыя краіны падтрымлівалі нас у нашай барацьбе, каб змяніць сітуацыю ў краіне. Найбольш ярким мерапрыемствам стал сайд-ивент, что такое русский свет, русский мир, як ён працуе, якія пагрозы нясе для еўрапейскіх краінаў. Гэты сайд-ивент быў арганізаваны дэлегацыяй беларускіх дэмакратычных сіл разам са шведскай дэлегацыяй. На ёй выступілі Павел Церашковіч, прадстаўнік Беларусі, Евгения Кравчук, прадстаўніца Украіны, і Адам Бодна з Польшы. Былі затронуты розныя пытанні, але вельмі часта таксама гучала тэма Беларусі, тэма беларускай мовы і таксама добрыя практыкі, як беларусы зараз змагаюцца з рускім светам. Таксама гэта і пытанне, якое я сёння падымаў. Для таго, каб беларусы ўнутры краіны маглі супрацьстаяць прапагандзе, для таго, каб светапогляд і грамадская думка Беларусі была збудавана на нацыянальных інтарэсаў, была праеўрапейскай, для гэтага у беларусаў мусіць быць магчымасць прыязджаць у Еўропу, бачыць, як тут сапраўды все адбываецца, як жывуць людзі, па якіх прынцыпах, як закон абараняе правы чалавека, каб вось беларусы хацелі, каб Беларусь апынулася у еўрапейскім звязе, каб у будучыні Беларусь працягвала быць часткай еўрапейскай цывілізацыі. Мець сваіх абраных прадстаўнікоў хоча кожны народ. Хоча, каб яны выказвалі волю, іх погляды. Выбарчы орган, ён таксама мае шанец і фактычна ўжо прызнаецца міжнароднымі партнёрамі, каб мець голас, легітымны голас ад імя беларусаў і беларусак і пазіцыяваць, прадстаўляць і дабівацца адпаведных рашэнняў ад нашых міжнародных партнёраў.